Вітаю господарства, у студии Александр Пуціла. Напады мігрантаў на польскую мяжу 16 лістапада кіраваў намеснік старшыні памежнага камітэту Беларусі генерал-майор Роман Подлінеў. Пра гэта паведаміў прадстаўнік польскіх спецслужбаў. А што яшчэ ў аб'ектыве? Жорсткі прысуд, амаль 100 гадоў на 6 палітычных вязняў. Ніхто з іх не скарыўся. Усе яны абсалютна перакананы ў сваёй праваце. Центральный аппарат МУС скоротить наполову, а министра звольнять. То недоверие к подчиненным, к тем сотрудникам, которые рядом с ним, оно в итоге уничтожит этот режим, а мы, белорусы, в свою очередь, поможем. Навошта режим взялся за бизнесовцев и программистов? Я думаю, что это просто сигнал того, что к ним теперь будет точно такой же подход, как ко всем остальным белорусам. От 14 до 18 гадоў калоніі абвесцілі прысуд у гэтак званай справе Ціханаўскага. Звонку выраку чакалі еўрапейскія дыпламаты, а для абвінавачаных завяршэння нагодаю стала магчымасць хоць праз краты пабачыць родных. Працягне тэму Ірына Дарыфійчук. 18 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму Сергею Ціханаўскаму. У будынку гомельскага СІЗА вынеслі прысуд у адным з самых працяглых палітычных працэсаў у гісторыі Беларусі. Вялізныя тэрміны атрымалі і іншыя фігуранты гэтак званай справы Ціханаўскага. Па 16 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму Артём Сакаў і Дмітрий Попов, па 15 Уладзімір Цыганович ды Ігар Лосік. 14 гадоў калоніі асобага рэжыму Мікалай Статкевіч. Ніхто з іх не скарыўся. Усе яны абсалютна перакананы ў сваёй праваце. Сергей Ціханаўскі прасіў асабліва перадаць, што ні адзін чалавек за гэтыя 6 месяцаў судовага працэсу не даў супраць іх ніякіх паказанняў. Паводле Марыны Адамович, апроч тэрмінаў зняволення, абвінавачаным таксама прысудзілі выплаціць грашовыя кампенсацыі, нібыта нанесенай дзяржаве шкоды. Им инкриминированы организация массовых беспорядков, организация групповых действий, грубо нарушающих общественный порядок, сопряженных с явным повинением законным требованиям представителей власти, повлекшее нарушение работы транспорта, в умышленных действиях, направленных на возбуждение социальной вражды и розни. А таксама нібыта перашкода працы Цэнтральнай выбарчай камісіі. Следства ў справе Ціханаўскага цягнулася больш за год. Фігуранты зазнавалі ціск і катаванні за кратамі, што падкрэсліла Дар'я Лосік у звароце да Лукашэнкі. Давайте же встретимся, и я расскажу, через что благодаря вашим подчиненным прошла наша семья. Каково это пережить 2 голодовки мужа? Узнать, что он пытался покончить с собой прямо на глазах одного из ваших так называемых следователей. Как это, когда тебя помещают в камеру с психически нездоровыми людьми? И каково это узнать, что психолог в СИЗО-3 города Гомеля подталкивает твоего мужа на новую попытку суицида? 6 слаба звязаных паміж сабою блогераў, палітыкаў і актывістаў затрымалі летась яшчэ да прэзідэнцкіх выбараў. Сергей Ціханаўскі стаў вядомым дзякуючы YouTube-каналу «Страна для жизни». Калі праз чарговае затрыманне блогер не здолеў падаць дакументы для ўдзелу ў прэзідэнцкіх выбарах, ён стаў кіраўніком штабу жонкі, якая падала дакументы замест яго. Летась 29 траўня ў горадні падчас пікету для збору подпісаў у выніку правакацыі Ціханаўскага затрымалі. Вопрос, который я себе задаю, что я буду с этим делать, что я буду делать в этой ситуации, а я буду продолжать бороться, я буду продолжать, не знаю, может быть, делать неосуществимые вещи, потому что там Сергей, там отец моих детей, там тысячи других людей. Беларусы Вільні ў дзень суда зладзілі перформанс, каб падтрымаць незаконна пакараных сёння палітычных вязняў. Мы продемонстрировали всем, что белорусский суд – это не суд, это судилище и давно не имеет права называться судом, а судьи, по сути, это люди, которые отправляют других людей, своих соотечественников на смерть. Мы хотели достучаться... Живе Беларусь! Живе! Мы хотели достучаться до простых людей, чтобы они также поняли, насколько важно поддерживать белорусский народ в их борьбе, которая до сих пор продолжается, несмотря на то, что вошла в такую тихую и негромкую стадию. Як і родныя палітычных вязняў, удзельнікі акцыі перакананыя, што зняволеныя выйдуць з-за кратаў нашмат раней за прызначаныя ім тэрміны. Ірына Дарыфійчук, Белсат. У Міністэрства ўнутраных справаў звольняць больш за палову супрацоўнікаў цэнтральнага апарату. Такую інфармацыю агучыла ініцыятыва былых сілавікоў «Байпол». Даже тому министру, который
ковал временную победу режима над народом осенью прошлого года, даже этот министр заслужил вотом недоверия из-за того, что он вступился за тех сотрудников центрального аппарата, которые подлежат увольнению, что оставили в свое время подпись за альтернативных кандидатов в президент. Если кто-то думает, что можно было отсидеться, приспособиться, то, как поступают с теми же милиционерами и собираются поступить с теми же милиционерами, показывает, что отсидеться где-то в стороне невозможно. Паводле Байпол, міністр унутраных справаў Кубракова атрымаў загад до 1 студзеня ачысціць шэрагі ад недабрадзейных грамадзянаў. Ініцыятыва сцвярджае, што спісы ўжо гатовыя, толькі ў цэнтральным апараце збіраюцца звольніць больш за 500 асобаў. Паводле звестак Байпол і міністра таксама зменяць за тое, што ён нібыта выказаўся супраць маштабных звальненняў. Замест Кубракова кіраваць ведомствам будзе ягоны першы намеснік Юрый Назаренко, які камандаваў унутранымі вайскамі ў перыяд здушэння пратэстаў 2020 года. Ініцыятыва сцвярджае, што маштабныя чысткі ў кіраўніцтве МУС маюць адбыцца пасля рэферэндуму аб змене Канстытуцыі. Беларусь і аб'яднаная Еўропа працягнуць супрацу, незважаючы на патугі рэжыму Лукашэнкі. Напярэдадні 6-го саміту ўсходняга партнёрства дэмакратычныя сілы нашай краіны сустрэліся з еўрапейскімі партнёрамі. Тэму працягне Валера Руселік. Крэсла Беларусі на 6-м форуме ўсходняга партнёрства, які стартуе заўтра, не застанецца пустым. Гэтымі днямі ў сталіцы аб'яднанай Еўропы працуе дэлегацыя беларускіх дэмакратычных сілаў на чале са Святланаю Ціханаўскаю. Сёння ў Брусэлі прайшла адмысловая дыскусія, арганізаваная пры падтрыманні форуму грамадзянскай супольнасці Міністэрства замежных справаў Чэхіі. Усходняе партнерство застаецца адкрытым для Беларусі, нягледзячы на пазіцыю беларускіх уладаў, тому што гэта такая палітыка Еўрапейскага Саюзу, і у беларускіх уладаў проста няма такой моцы, такой улады проста выключыць грамадзянскую супольнасць і беларускае грамадства з удзелу ва ўсходнім партнёрстве. Тое, што Лукашенко яшчэ ўлетку спыніў удзел Беларусі ва ўсходнім партнёрстве, не адпавядае інтарэсам нашай краіны, падкрэслівае сябра каардынацыйнай рады Вольга Кавалькова. А таму замест дыктатарскага рэжыму Беларусь у праграме будуць рэпрэзентоўваць менавіта дэмакратычныя сілы у фармаце групы «Еўразвяз Беларусь». Мы прапанавалі новы фармат супрацы. Гэта 4 накірункі Core Initiatives, гэта медыа, гэта адукацыя, гэта стварэнне інстытуту будучыні і гэта грамадзянская супольнасць, у межах якіх патрэбна супраца далей. І галоўныя вынікі сённяшняй сустрэчы не могуць не цешыць, заўважае кіраўнік кабінету Святланы Ціханаўскай Валер Кавалеўскі. Вельмі важна было пабачыць на ўсіх гэтых мерапрыемствах, што еўрапейскі звяз, нацыянальныя ўрады абсалютна падтрымліваюць стратэгію ціску на рэжым Лукашэнкі, што менавіта максімальны ціск і змушэнне яго да спынення рэпрэсій, вызвалення палітзняволеных і пачатку дыялогу з беларускім грамадствам застаецца актуальным. Это падтрымліваецца і ніхто з гэтым не спрачаецца. Бо ўсе цудоўна разумеюць, Беларусь гэта не Лукашенко, Беларусь гэта мы, беларусы. Валер Руселік, Белсат. Не дамовіліся наконт санкцыяў. Прэм'ер-міністр Літвы Інгрыда Шыманіце не выключае сыходу літоўскага ўраду ў адстаўку праз сітуацыю вакол транзіту ўгнаення ў Беларусь-Калію. Калі дзейнасць ураду выклікае так шмат пытанняў, то, напэўна, урад, калі не можа на іх адказаць, павінны завяршыць свае паўнамоцтвы, і новы ўрад мог бы працягнуць працу з нуля. У адказ Прэзідэнт Літвы Гітанас Наўседа заявіў пра важнасць забеспячэння стабільнасці ў грамадстве і ўнутранай палітыцы. Транзіт угнаення ў Беларусь-Калію праз Літву працягваецца, нягледзячы на тое, што на мінулым тыдні ўступілі ў моц санкцыі ЗША ў дачыненні гэтай кампаніі. Прычына ў тым, што беларускі бок заплаціў літоўскаму 10 мільёнаў еўраў авансу за перавоз сваёй прадукцыі ў порт Клайпеды. Раней у сувязі з гэтым міністр замежных справаў Габрыелюс Ландсбергіс і транспарту Марус Скуодзіс падалі прэм'еру заявы пра адстаўку. Беларусаў могуць пачаць судзіць за публічную адмову ў генацыдзе беларускага народу падчас Другой сусветнай вайны і пасля яе. Сёння адзінагалосна адразу ў 2 чытаннях ухвалілі законапраект аб генацыдзе беларускага народу, працягне Антон Каменскі.
Адразу ў двух чытаннях ніжняя палата гэтак званага парламенту адзінагалосна ўхваліла законапраект аб генацыдзе беларускага народу. Усяго 1,5 старонкі тэксту, 5 артыкулаў і вельмі цяжкая крымінальная адказнасць. До 10 гадоў пазбаўлення волі за адмаўленне ў публічнай прасторы генацыду беларускага народу. Сам закон в основном мае такую ідэалагічную накіраванасць, да? Яго такое хуткае прыняццё гэта была палітычная замова, а не нейкае сапраўднае жаданне разабрацца з мінулым той войны. Аўтарка законапраекту дэпутатка Лілія Ананіш сваю ініцыятыву патлумачыла, цытата, «мэтамі захаваць гістарычную памяць, умацаваць нацыянальную бяспеку і супрацьдзеяць фальсіфікацыі падзеяў і вынікаў другой сусветнай». Мы гэтым законам гаворым пра тое, што злачынствы, чыненыя нацыстамі і нацысцкімі памагатамі на беларускай зямлі супраць савецкіх грамадзянаў, гэта генацыд. Тыя планавыя знішчэнні і масавыя знішчэнні беларускага народу заканадаўчым мы прызнаем генацыдам. Законапраект вельмі сыры, у ім няма ні спасылак на працы гісторыкаў, ні канкрэтных фармулёвак. А тэрмін генацыду абмежаваны дзесяцігоддзям з 1941 па 51 год і не ахоплівае перыяду сталінскіх рэпрэсій, калі савецкія ўлады планамерна фізічна знішчалі беларускі ды іншыя народы, падкрэслівае гісторык Яўген Дудкін. Ці захоча потым ідэалогі расказаць пра гэта ў школах дзецям у вучняў? Чаму не возяць у курапаты вучняў масава на месца расстрэлу, каб паказаць, што гэта перыяд такі складаны? Чаму? Бо можа гэта невыгадна, правда? Лепш паказаць, што ёсць праблемы знешнія там. Знешні вораг. Адсутнасць адпаведнага закону раней не перашкаджала ўладам пераследаваць сваіх апанентаў. Увесну па абвінавачванні ў нібыта рэабілітацыі нацызму арыштавалі мастака Алеся Пушкіна. За таксама нібыта рэабілітацыю нацызму ды апраўданне генацыду беларускага народу за кратамі застаюцца кіраўніца Саюзу палякаў Беларусі Анжаліка Борыс і журналіст Анджэй Падшобут. Размытыя фармулёўкі новага закону дазволяць уладам больш шырока выкарыстоўваць яго супраць апанентаў і прыхільнікаў бел-чырвона-белай сімволікі. Перакананы палітолог Андрэй Казакевіч. Чыста эмацыйна і ідэалагічна гэты пасыл пра генацыд і ідэя самого закона добаваецца на вышэйшым палітычным кіраўніцтве, напэўна, персанальна самому Александру Лукашенко. І толькі для гэтага, толькі для того, каб спадабацца, і адпавядаць гэтым чаканням, такі законы прымаюцца. Размовы пра генацыд беларускага народу Александр Лукашенко пачаў у адказ на заходнія санкцыі. Маўляў, не мы нацысты, бо збіваем уласны народ, а вы. То есть, как были они нацистами, так они остались, только формы. Совершенно другие формы. Законапраект яшчэ мае ўхваліць Савет Рэспублікі і падпісаць Лукашенка, але выглядае на тое, што гэта ўжо звычайная фармальнасць. Антон Каменскі, Белсат. Заўтра змяняюцца правілы ўезду ў Польшчу. Цяпер мінуць польскую мяжу стане складаней. Новыя захады, звязаныя з ростам захворванняў на ковід і выяўленнем новага штаму. Цяпер пры ўездзе ў Польшчу з-за межаў шэнгенскай зоны трэба мець пры сабе адмоўны ПЛР-тэст. Зрабіць яго можна будзе альбо пры ўездзе, альбо за 24 гадзіны да перасечэння мяжы. Вакцынацыя не будзе вызваляць ад тэставання. Распаўсюджваюцца новыя правілы як на наземны, гэтак і на паветраны транспарт. Новыя абмежаванні закрануць і іншыя сферы жыцця. Тэст на COVID-19 зробіцца абавязковым для людзей, якія жывуць з інфікаваным каронавірусам. Таксама з 15 снежня ў Польшчы набудуць моц новыя абмежаванні, звязаныя з агульнаграмадскімі месцамі. Занятасць грамадскага транспарту будзе складаць 75%, рэстаранаў, бараў і гатэляў максімальна 30%. Свабодная эканамічная зона, не блытаць са свабодную палітычную. Беларускія сілавікі затрымалі дырэктара IT-кампаніі «Айвітам» Дмітрыя Досава. Запісалі пакаянне на камеру пра тое, што ў сацсетках распаўсюджваў ён нібыта экстрэмісцкія матэрыялы. За апошні тыдзень гэта затрымання трэцяга IT-прадпрымальніка. Пры тым, што першых двух змусілі каяцца не ў палітычнай, а ў сэксуальнай арыентацыі. Юлія Цяльпук пра ціск у парку высокіх тэхналогіяў. Я Пресняков Дмитрий Валентинович. На відэа затрыманы беларускімі сілавікамі супрацоўнік кампаніі Wargaming, лідара сярод распрацоўнікаў камп'ютарных гульняў.
Сёння ж стала вядома пра затрыманне яшчэ аднаго айцішніка Дмітрия Досава. У Менскім парку высокіх тэхналогіяў айці-прадпрымальнік і венчурны інвестар узначальвае кампанію «Айвітам». Супрацоўнікі Губазік і з ім запісалі паказальнае відэа. Также я заснял видео несанкционированного митинга. Некалькі дзён таму затрымалі таксама прэс-сакратара аўстрыйскага сотавага аператара А1. Бредельф Николай Олегович, 34 года, город Минск. Казаць Мікалая прымусілі між іншага аб сексуальных перавагах. Гэта выклікала пратэст кіраўніцтва кампаніі, якая ў Беларусі налічвае амаль 5 мільёнаў абанентаў. Частка з іх выкарыстоўваюць лічбавае тэлебачанне ад А1, а таксама захоўваюць звесткі і хмарныя сервісы у найбуйнейшым дата-цэнтры краіны. Для самого парка высоких технологий это сигнал для компаний, которые находятся внутри, о том, что они больше не являются священной коровой, которую нельзя трогать. Я думаю, что это просто сигнал того, что к ним теперь будет точно такой же подход, как ко всем остальным белорусам. 1 снежня уламіліся да менеджера IT-кампаній «ЭПАМ» Андрэя Швыдрыка. 11 снежня затрымалі галоўнага бізнес-аналітыка «ЭПАМу» Дениса Насуру. Гэтак жа за падпіскі і каментары ў соцсетках трапіў у рукі сілавікоў Глеб Скуратаў, вядучы DevOps-інжынер Oxagile. Задержаны 11 граждан, которые разместили в сети интернет кощунственные, оскорбительные и вызывающие отвращение от степени цинизма комментарии в связи с недавней трагической гибелью на учениях 2 российских десантников. Вымываюць свабоду меркавання і апазіцыйнасць сектару, які ў 2020 годзе заняў 3-е месца ў валавым прадукце краіны. За апошнія 5 гадоў экспарт IT-паслуг у Беларусі вырас у 2,5 разы да 2,5 мільярдаў долараў. Інфармацыйныя тэхналогіі – гэта 3-я паводле важнасці крыніца экспартных даходаў пасля нафтапрадуктаў і калійных угнаенняў. Даходы апошніх у 2022 годзе упадуць праз дзеянне заходніх санкцыяў. Прыцягваць інвестыцыі ў айчынныя высокія тэхналогіі становіцца складаней, але цікавасць захоўваецца, лічыць эксперт. И для аутсорсингового бизнеса это все еще налоговая гавань, которая позволяет сэкономить деньги, работать эффективно в сравнении с другими какими-то юрисдикциями. Поэтому поток компаний, которые регистрируются независимо от политических каких-то сегодня существующей ситуации, наверное, он есть, наверное, он сохранится. Каким он будет? Он точно меньше, чем мог бы быть без того развития общественной ситуации, которая сегодня происходит в Беларуси. Другая хваля пошуку ворагаў у галіне высокіх тэхналогіяў стартавала восенню гэтага года. Першая была год таму. На знак пратэсту або ў пошуках спакойнага месца для працы краіну пакінулі па розных ацэнках каля 20 000 работнікаў галіны. Юлія Цяльпук, Белсат. Сёння агучылі вырак у справе музыкаў беларускага гурта «Ірдарат». Владзіміра і Надзею Калачоў абвінавацілі ў арганізацыі дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Іх засудзілі на 2 гады калоніі агульнага рэжыму. Слово салідарнасці палітзняволеным выказалі беларускія музыкі. Я полностью на вашем боку. Хотя, конечно, знаходзячыся ў бяспецы і за межамі, я шмат не могу зрабіць для того, каб вас выпусцілі і кончыўся гэты вэрхал. Але я могу толькі падтрымаць вас і сказаць, што мы не забудемся на тое, што зараз тварыцца. Мы все готовы падтрымліваць сваякоў, падтрымліваць Вову і Надзю, як яны ёсць. Я ведаю, што вельмі шмат хто піша з усяго свету. І мы ў Варшаве, напрыклад, з аркестрам ладзілі падтрымку і канцэрты, і запісваем відэа. І вось эта салідарнасць, яна будзе даваць сілы. Сябры, мы разам з вами. Вы ў нашым сэрцы, у нашай творчасці, у нашых думках. Трымайцеся, калі ласачка. Усе прысуды, усе абвінавачанні, усё гэта незаконна, усё гэта неправда. Гэта вольныя, свабодныя людзі, якія занімаліся толькі творчасцю, толькі музыкай і больш нічым іншым. Трымайцеся, ребятки. Усё будзе добра. Это ўся інфармацыя ў аб'ектыве. Больш навінаў на нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце. Наперадзе размова Віталія Цыганкова. Я развітаюся з вамі. Да заўтра.